Пачнем. Неяк так будзе, гэта будзе добра, на мой погляд. Прывітанне. Прывітанне, мае шаноўныя, вітаю вас у панядзелкавым стрымы, які мы сёння пачынаем з пашабы. Будзем ісці нашымі маленечкімі крокамі да атрымання гэтага барабаннага злодзея. Вось. І як заўсёды, я спадзяюся, вы мяне разумееце. Вы мяне разумееце, і як заўсёды мы пачынаем з наладаў. Літаральна праз хвіліначку я ўсё гэта закончу. Вось, пакуль што трэба будзе пачакаць. Ну што, сёння раніца панядзелка, гэта азначае, што працоўны тыдзень пачаўся. Вось. Я вельмі спадзяюся, што у вас ён пачаўся з добрых нейкіх крокаў, напрыклад, з добра зробленай гарбаты, кавы, хто як любіць. Вось, а магчыма, у кагосьці быў сёння добры секс з раніцы. Ведаеш, што такое бывае. Камусьці, вось бачыце, шанцуе з жонкамі, з сяброўкамі. І карацей, можна пазайздросціць такім людзям. Усё, я гатовы? Можам пачынаць. І так, як заўсёды у такіх стрымах, такого кшталту стрымах, мы пачынаем з раскачкі. Так, у нас ёсць 5 танкаў, з якіх трэба абавязкова зняць іксы. Так, потым мы пачнем уже толькі на MX гуляць. У нас 16 000 з паловай досведу, трэба 98, каб прайсці далей. Адзінае, што мне не падабаецца, гэта калі мы дойдзем, магчыма, не хопіць срэбра. 4 390 000, то бок, пакуль мы дойдзем да канца, магчыма, не выстачыць. Вось, ну, нічога страшнага, мы просто перайдзем на нейкі МБТ, ELC і так далей, будзем фарміць. Вось, яшчэ тут у мяне з'явіўся Т-10. Гэта той танк, які будзе трэба пракачаць, бо ў мяне няма ніводнай дзесяткі цяжкай ад савецкай галіны. Але гэта потым. Таму размінку мы пачынаем на арце. Вось, і, як кажуць, не адкладаем і не цягнем кота за яйцы. Проста пачынаем нашу гульню. Спадзяюся, што большасць тых, хто будзе глядзець эту стрымную запіс і выходныя, якія скончыліся, ўжо прайшлі добра, ёсць добрыя ўспаміны, ёсць добрыя пачуцці і так далей. Магчыма, вы захацеце гэтым падзяліцца ў каментарах. Так што прывітаю вас там. Буду вельмі рады. Ось, што тычыцца мяне, выходныя былі даволі складаныя, трошкі сумныя, таму што сумаваў з-за таго, што няма было чым заняцца асабіста. Адзінае, чым займаўся гэты каналам. Вось, то бок там рабіў відэа даволі шмат, паспеў зрабіць. Вось. І гэтае відэа хіба што вы ўжо пабачылі. Таму што колькі іх было? 4 змантавана і выкладзена. Так, на гэтай мапе мы, як заўсёды, пойдзем у гэту артоўскую дзірку, яму, ці неяк так яе абазваць можна. Бо іншай пазіцыі тут няма. На жаль. Не, канешне, калі бой будзе складацца такім чынам, што можна будзе нешта змяніць, і, канешне, мы і пазіцыю сваю зменім. Але пакуль пачынаем адсюль, бо адсюль можна кідаць і ў цэнтр, і ў левы фланг. Вось, і карацей, мне не падабаецца, што ў нас злева амаль што нікога няма. MTV, стой. Чакай, я зводжуся, чакай. Не сыходзь далёка. Де ж ты паедзеш? Эх, нават аглушэння няма. Ну, ён не павінен так рабіць. Ну, вось. Гэта яшчэ добра, што так яму
прописали, а то могли бы забрать одразу. Вихлёва стоїть на базі, розумієте? Тортик. Солоденький кремовий тортик. Чекай, чекай. Бляха, тут перешкоджає гэта. О. Ось тобі подарунок. Тартану 343 пробіць, ні халер собі. Ось гэта дык нумар. Зараз будем КПЗ-сі дапамагаць. Спадзяюся, што паспеем. Ай, не перавальвайся, не трэба. Тебе злева здымаць. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стой, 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 хлопче. Ах ты паскудник. Перахитрыў мяне. Я смеялся з таго, што Віхлёва стаіць на базе. У нас, бачыце, хто стаіць? Ты наш. А? Вось гэта гумарысты. Толькі нарадзіліся і проста на базе стаяць. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну як так можна гуляць? Бум табе. Давай, давай, выходь. Выходь, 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 выходь. 318. Пойдзе, чаму не? Каб ведаў, што КПЗ нельга чапаць. На. Ось гэта нечакана. Знялі блайнд, не блайндам гэтым па трасеру. Паскудству гэтым. Прамое траплянне дало. Так, далее, першынг у нас. Ой, слухайце, я ж толькі зараз заўважыў, што мяне панарт. З гэтых 5 кажу абавязковых, бо там панарт сядзіць. Я такі... Гэтых колавікаў не люблю. Вельмі не люблю, я б так мовіў. А, давай прыгажайся, я ж резервы не ўключаў. Трэба зараз падрубіць іх. Так. Гэты крэдыты, патрэбныя крэдыты. Слухайце, а каб не палезці ў мінус, трэба ж падрабіць, правда? Магчыма, ўжо там, калі выкачаем гэтага фаша, я нікалі не памыляюся, там павінен на 9 быць узроўню фош іншы, не Б, то магчыма, у нас хопіць серабра. Там не колькі, 16 тысяч. Не, за один стрим я, звычайно, колькі там досвіду зарабляю. 1020. То бок там будзе 36, яшчэ будзе далёка да гэтага фаша. Ну, нічога. Тыш. Бурасик будзе стаяць у хмызах. Разом з Млора чамусьці. Ну, няхай. Хлопцы ведаюць, як гуляць на гэтых танках. Тут шарфуцёр глядзе. Едзе. На собаках и медведях. Что, будем его тут вычэпліваць? Ён паехаў, ён толькі так праехаўся. О, глядзіш ты, хто тут маецца. 2 арты. Ой, божухна. Чую маё сэрца, яка атрымаю я па сваёй храпе. Нават ніхто не запытаецца імя. Просто надаюць. Як кажуць, поўную кішэнь буркоў напхаюць.
На жаль, Альфа, у мене 230. Було б добре, коли було б 750, правда? Так ось вийшов. На! І все. Як у п'ятницю на бабасі гуляв. Неприємно було давати. По 1000-1500. О, глядишь ты, кто тут у нас. О, Альфа. 183, 2. На жаль. На жаль. А його... А, ну 103-0 так, його огляду хапає як мене. Що? Хто ви це зробив? Ну давай, откатывай назад. М? Шарфутюрик, давай. Там яшчэ упереди шарфутюр... Ой, шарфутюр, боже, шаретир. Блять. Як гэта армата только что скакала, бачили? Он стоит там все ваше. А ну яшчэ справдź. Ці ўсё то добре заўважыў. Ну, давай. Тут нема нікога. Тобі трэба яшчэ раз справдзіць. Давай, шарфутюр. Ходи сюды. Кс-кс-кс-кс. Давай. Собака. Ой, ой. Сябра прывёў, паглядзіце. Одному занадто страшно тут было, правда? Тяха, у нас там гэты... Там стаіць увогуле. Бож. Я там... Трошки приймаю собі тое, што не павінен прымаць. У піксель. Один 4. Путінько вже яны тут осмелеють і будуть атакувати. Бо у нас тут лічи, що 3 танки. Да, іди ти у пень, колоду. Давай, не подставляйся, ну. Це ж мені на 2 шоти. Блять. Поглядzi на гэта, га? Як яны гэта робяць? Ну гэта ж не спецыяльна, гэта ж бачна, што выпадкова ўсё. Ой, Барасик, тебе не засмучвае, што ты па 2 патэхі падстаўляешься? М? Не, его не засмучиваю. Ой, я полетела, я уже лишу, что промажу. Три 9. Я на базу захоплююсь, ты погляди. Ну что, меня боятся так? Я в этом вельми сумнеюсь. Бля, он зашарований, гэта хлопчик. Цікаво, хто гэта? Може тут від'їхати кудись, нема ніякого сенсу. Нема ніякого сенсу, тут некуди виїжджати, від'їжджати і гэтак далей. Тут адзінае толькі во. Вот гэтага нарэшце подловить можно. Адзінае толькі у двоих захопили банк. Ой, люди. Один з'ехал, а два засталіся такие. Не, мы хлопцы надзейныя. Мы лепш захопім базу.
Навошта нам настрэльваць шкоду і наносіць там крытычныя пашкоджанні. Так, вяртаемся да арты. Нешта тут падарунак нам дадуць нейкім. Ну, добра. 35 Брытанію ввогуле няма. Так, пачынаем. Ой, ну яшчэ мапа такая маленечкая, ну. О, дзякуй Богу, што з гэтага рэспу. Так, там арта уже стоїть, а ми-то в таким випадку все ж таки станемо. Ой. Давно ж нічого не гуляв уже, хіба що 2 тижні не гуляв на этой арте. Треба ніяк тут ось тут, і він так само сюди їде. Ну, я, звичайно, у таким випадку ось тут стою. Тут, их ЛТшки не поехали сюда. Зато едет 121Б. Не, передумал. Знесли ЛТху ихную. 3, 2, 1. 210. И ось так ось. За домиком будем ховаться. Потом, когда можно будет зарубить стрел, то будем отъезжать. Ой-ой-ой, 2684, глядите, что робить, а? Глядите, что вы эту пацук робить. 2. Як ты, куро, полетела, что ты не трапил его, а? Бля, люди, воду не отдавайте воду, батшат, что ты робишь? Паскуда французская. Круассан тебе у сраку. Поглядите, что это сволочь зрабила. И он просто кинул фланг. Тут стерва. О, это добро. 3, 2. Стой. Куда ты? Ну ось, я його не бачу, а він просто проїхав. За безплатно. Дурень ти, бляха, батчат. Просто дурень. Ну, 199, хоч нешта, бачите? Вже лепше, ніж 0. Але адсюль його треба викурвати. Ляціть, поглядіти ляціть, як. Що він робить? Камікадзе долбаний. Доедуть. Так, сюда не. А тут у нас что? Ты где стоял? Вот тут нигде катался? Так, щиро кажучи, ось ось тут Центуріон, по якому ще можна кинути, а потім можна переміщатися трошки у лівий бок. Ты стой тут. Стой. Там не только згадать, куда ты будешь ехать. О, трапляние есть, добро. На 365, вельми добро. Так, чому ми сюди йдемо? Тому що на воді, на виспі тут засталися двоє, бачите? І у нас так само двоє. У нас, конечно ж, танки лепші за їхні, але
Маю вялікі сумнеў у іх здольнасцях, маецца на ўвазе. Як кажуць, вось гэтая пракладка паміж стырном і крэселкам, што яны нармалёва змогуць іх. Так, сор засцаў, сор паехаў. Давай, вось сюды. О, натрымліваў ужо, слухай. Нормалёва. Мне падыходзіць. Так, можна на ваду. 10-0. Турбабой. І нічога ты не зробіш з гэтым. Турбабой ёсць турбабой. 12-1. Ну, хіба што там нехто кінуўся. Не, 15 секунд я ўжо не паспею тут іх забраць нікога. Тым больш, што яны вон, дзе стаяць. У адным месцы адразу два. Ну што, няма нікога там даваць. Там не зачаплю. Вось тут можа быць толькі. Не, нават бы і так не забраў бы. Адзінае толькі мы знялі ікса. Гэта з прыемных навінаў. Першы ікс пайшоў. О, і 7 крытычных гэтых траплянняў. Прывітанне, нехта далашыўся. Прывітанне тебе, шановны. То бок засталося нанесці шкоду, і АБЗшка будзе выкананая на гэты момант. Застанецца там 4-е. І можна будзе засяродзіцца толькі на пракачцы. Алексей, прывітанне. Гэта ты учора пісаў там пад... Чакай, пад ФВ-хай хіба што, да? Пад стрымом. Так. Калі што, едзем у цэнтр. Потым, калі не ўдасца напіхаць хаця б пару стрэлаў у барты, то паедзем у замак. Ага. Канешне, з такім роскідам яно паляціць куды трэба. Так. Ліс. Скуда. Ніхіра себе, у його альфа вилетіла 346. Так. Сирена треба відключити. І не бачна, щоб атак ти нешта зробив не тое. Ой, та яшчэ снайперская СТ. Нарешті. Нарешті перше трапляння. Єбой.
Ці ён там сидзеў, цікава. А гэты тут сядзіць. Без шансаў. Так, по цэнтры мы ўсё зрабілі, што хацелі, хіба што. Які ты, бляха. Так, мне не падабаецца, што іх на цэнтр гэты ліст там дасюль яшчэ поўна хп амаль што мае. А у нас шапатак нешта тут робіць. Навошта ён тут сядзіць, я не разумею. Шапатак мае на ўвазе. Ну што, падставіцца нехта, не? 4-7 тым часам лінк. Ай-яй-яй, у нас цяжыкі адляцелі, так? У нас застаўся толькі адзін цяж. А я яшчэ без бока буду 34 секунды. Наш ліс лепшы за ўсіх ліс. О, бача. Хадзі сюды, бача. Давай. Вырашыў ўсё ж такі аб'ехаць. Ну, малайчына, што сказаць. О, Ісус знеслі, добра. Это добра. АМХ приехал сюда, ёлы-палы. Да, уже бегу. Волосы назад. Так, слухайте, гляжу на гэтага лінкса, ўсё менш і менш жадання ім гуляць сёння. Хіба што лишь будзем Т10 гуляць, чым на гэтым лінксе. Все ж таки коловікі гэта не маё. Так, УДС. Справа гулять я не люблю, поэтому поедем на левый бок. На левый бок и... Попробуем допомогчы. Сподіваюся, что пару тяжей все ж таки со мной поедем. Раз, два. Аккурат таки два и едет. А это означает, мы сможем трошки посидеть у их за спинами. Два барабанщика. Цікаво, дык яны разумеюць, што яны ўдваіх тупо фуловы танк забяруць. На працягу 10 секундаў. Пердатели. Хто там пердатель у яго СТБ? Поехал нам, что ему бракуе, не разумею. Стрим на белмове, гэта нешта незвычайнае, цікава, ніколі гэтага не бачыў на ютубе. На ютубе, магчыма, і не, бо я ведаю пару твічэй, пару каналаў, якія стрымілі на белмове. Вось, ну там такія хлопцы несур'ёзныя, яны нерэгулярна гэта робяць. О, ёпку, погляди ты. Хоть ты самому едь уперед. Со мною такая тут
Стой. Зупиніся. Ти ж танкіст. Подстався. Гляди на його. Ні, не хоче. Я так само не хочу, коли що. А з іншого боку, гляді, у їх один танк, другий танк у хмизах стоїть там поза будиніною нейкою. І у центрі Мантикора вошкається. О, концепт смелее. Ой, не поспел. А что не так? Так. Допоможем нашим мантикорам. Я ж менавіта з-за гэтага і пачаў стрыміць, колькі тут прайшло. 2-3 месяцы. Потому что сам шукаў контент і, ну, танкавы, дакладна, шукаў танкавы. Ужо абрыдла ўсе гэта расійская мова і гэтак далей, і нічога няма. Давай, прымай. Ну, людзі, ну трапляць жа ж трэба, ну. Ну, глядзі, бачыце, як іх трапляюць? А ў гэты ж час Майя падыхае, што ты робіш, дурань? Карацей, вяртаючыся да ўтварэння каналу, гэта з-за таго, што тупа не было контенту. І як у прымаўцы, не можаш знайсці, ці нешта табе не падабаецца, зрабі сам. Я так і зрабіў, карацей. Ты паглядзі на гэтага. Ну, сумує. 50Б. Jingle bells. Ну что, поднаглеем трошки, хлопцы, а? Недзе там стаіць у хмызах, бачыце яго? Давай, концепт, выходь. Дасі стрэл другі і ў ангар. Яшчэ яму шанцую, едша. Слухайце, іх даволі шмат тут танкаў было, калі што. Адзінае толькі яны не свяціліся. Гэта дзеля таго, каб не наглелі. Калі што засвяціліся. А тут лепш зарадзіць голду. На гэтага. Ой, 50Б. Что ты за человек таких, а? Давай, назад. У Карока ли что повинно хапать пробіцця? Він повинен уволі выходзіць вось тут. Упс. Микс нечаканно я тебе пробил, правда? Ты не ведал, что я могу так... Собаки гэтыя говно закидывают, ты погляди на их, а? Ой, бля, ну просто нема слова. Я пропоную тобі допомогти нам. Ну, блядь, ну трешак просто. Отдай мышку, господи, кто эту функцию придумал. Так, 257, 280, 76, 410, 47. Блядь, эти пидоры больше за 1000 хп у меня дорвали. Я карту, коли что. Витаю тебя, ВРВ. 100 лет нібы тебе не бачив. Виходні були супер. Але трошки сумне. Бо був один. Я 7-1 лік. Халіра вас бери. З такою гульнею.
Але прадуктыўны, як ты заўважыў, даволі шмат відэа павыходзіла. І гэта ўсё з-за таго, што было шмат часу, каб гэтае відэа рабіць. Мог патэлефанаваць, гэта як у сэнсе? У гэтым сэнсе. Да халера, выходныя ёсць выходныя, ведаеш, я нават учора ўвечары ўжо не было б так сумна. Ну, магчыма, лепш было пагуляць на дваіх, але з аднаго боку малы быў, ну, найменшы сын са мной у хаце. Так, чакай, трэба падумаць, што тут можна зрабіць. Я б падціснуўся вот сюды. Але дзесяткі, сука. У мяне так жым-жым ад гэтых дзесятак. Не, прыйдзецца лепш налево ехаць. Вось, ды гэта. Не, разумею, паразмаўляць гэта я з жонкай размаўляў увесь гэты час. Бо яна, як ты памятаеш, паехала ў Беларусь, там сядзіць са старэйшымі. Вось, то мы з імі і зазваніваліся, што з сынам старэйшым, што з дачкою, што з жонкаю. Усё было як належыць, было з кім паразмаўляць. Адзінае толькі сам разумееш, у хаце, калі сядзіш, то трошкі сумнавата, так. Тым больш, калі прапануеш малому, пайшлі пагулялі, малой ён. Не пайду нікуды. Такая вось лянівая сабака. Як яго працэс паступлення? Ён паступіў. Ён увогуле малайчына, слухай. Я не памятаю, ці расказваў табе ўвогуле, як у нас увесь гэты працэс быў устаўлены. Але амаль што год таму, то бок тут у Польшчы праводзяцца ажно 2 этапы праверачныя перад экзаменам, то бок ведаю той самы экзамен, які быў у мінулым годзе. Ну і ты атрымліваеш балы. Ты бачыш, як ты справішся ў гэтым годзе прыблізна. Вось, і ў першы раз ён здаў матэматыку на 16%, то бок 16% ад 100 мажлівых. І гэта быў трэш. Мы проста так усваляваліся моцна, што націснулі на яго трошкі. Ён нават пасля гэтага ціску дзверы выламаў у ванным пакоі. Псіхануў так крацей. А потым усё ж такі ўзяўся за галаву. Мы яму нанялі 2 рэпетытараў, што вы 2-3 дні спраўкі збіралі. Не, там было не пра спраўкі, там іншае немножка трошкі было, я табе распаведу трошкі пазней. Дык вось, увогуле, калі так ужо... О, траплянне. Карацей, Саша, дзякуй, слава Ўкраіне. Прыбач, героям слава, жыве вечна. Гэта я просто распавядаю трохі іншае, таму трошкі не так успрымаю. То бок распавяду далей. І ён з 16% правільных адказаў ён падняў да 60 ўжо. Праз колькі гэта атрымалася? Паўгады, амаль што паўгады. Яму было цяжкавата і так далей. То бок замежную мову ён здаў добра, 96, і польскую мову ён здаў таксама на 60, што таксама было вельмі добра з нашага боку. Падпіска, палец угару, падабаечка. Добра. Дзякуй вялікі табе за падабайку і падпіску. А так, за выходныя колькі гэта атрымалася? У мяне 7 ці 6 падпісалася, я ўжо не памятаю дакладна. Я ўвогуле... Ну куды ж ты ляціш, сабака? Вось, карацей, то бок да экзаменаў ён падышоў вельмі падрыхтаваны, вельмі заматываваны, і мы абіралі яму гэты кірунак паступлення, так? У яго ўвогуле такога не было нічога, але мы выбралі даволі перспектыўнае. І, карацей, тут можна падавацца ў 5 навучальных устаноў на будь-колькі гэтых прафесій. То бок галоўнае, што 5 устаноў. А там ужо можаш хоць ва ўсе падавацца, разумееш? Вось, і мы падаліся ў гэтыя 5 устаноў, але абралі вось гэты кірунак. У нас была прамысловасць энергетычная, праграмаванне, нават ветэрынарыя была і піар-маркетынг. Вось такія галіны выбралі, і ён паўсюль паступіў.
Але тут ёсць градацыя, таму яго ўзялі ў першы, вось той, што першы стаяў у нас у спісе. Гэта, калі што, была узнаўляльная крыніца энергіі. То бок ён будзе інжынерам-будаўніком узнаўляльных крыніц. Вось такія вось рэчы. Таму мы вельмі задаволены з яго поспехаў. Паступіў усюды, куды хацеў. Проста малайчына. А там я не ведаю, слухай, піша, што расцеш. Ты ўвогуле бачыў, там наляцелі ж зэтнікі. Я вось за што не люблю відэа пра танкі, гэта за тое, што налятаюць гэтыя бедалагі прапаганды адмыты. Ой-ой-ой, як боляча. Я нешта не паглядзеў у цэнтр, у чат глядзеў, у цэнтр не глядзеў. Дурань, бляха. Давай. 3, 2... Ой, спадзяюся, ён мяне не праб'е, слухаце. Не прабіў, не трапіў, добра. Так, адна арта ёсць. Вось, дык карацей я там паспрабаваў іх трошкі кагосьці патроліць, з кімсьці паразмаўляць. Я ўсё яшчэ не губляю надзеі, што некаторыя расейцы ўсё ж такі ачуняюць ды скінуць сабе гэтую прапагандыйскую навалоку, ці як яе яшчэ назваць, цемру. І з іх нешта атрымаецца. А так было, карацей, весела. Эх, я не хачу ў цэнтры ехаць, я б паехаў туды, вось, на узгорак гэты. Адзінае толькі, дзе арта ў іх стаіць. Я не разумею. Так, 6 ДП падставіўся, яго павінны забіраць. Бля. Стаяць тут. Змрок. Можна і так сказаць, слухай, гэта змрок. Бо адзін там увогуле такі смешны быў, ён нават сёння са мною перапісваўся. Ён, тыпу, чамусьці ён вырашыў, што я жыву на тэрыторыі Ўкраіны. Зэтнікі адрабляюць свае 5 серебрянікаў. Бляха, цяжка сказаць. Я ўпэўнены, што не ўсім плоцяць. Не, 9 секунд, гэта ўжо бессэнсоўна ехаць туды. Трэба неяк тут. Так нельга шуткаваць, але чамусьці хачу пагуткаваць пра мыла, што ты маеш на ўвазе? Да бляха, калі ты ўжо спалішся. Чакайце, я зараз закончу бой, потым пачытаю. Бля, тять, паглядзі ты на іх, а? Нет, тут без вариантов, мне подается.
Зараз шарфутер приедет, тут натыркає у бубен. Так, так, не лише шуткувати, так, ну типу з зетником, мабуть, щось це, так? Бач, він разу не зрозумів, що за хмила тримається добре. На жаль, на мой сором, я не добре веду білоруську. Дякую за це режиму і вусатому. Ну, як кажуть, не все, що згублено, Саша. Все, що тримається. Було б тільки жадання, ведаєш? Я колись у 33 годы, я нават не лічу, што нешта можна будзе змяніць, але задаўся цэллю, мэтаю перайсці ў айцішку. І вось ужо 6 гадоў, як я працую ў айці праектным менеджерам. Таму ўсё магчыма. Не ўсё адразу. Так, вы абсолютно правы. Просто трэба ісці. Быў здзелены прастрэл на беларускай мове? Далучайся. Якія праблемы? Што тут? Няма чаму здзіўляцца ўсё ж такі. Простая мова. Як пеў наш вялікі класік. Простая рэч. Памятаеш такую музыку? Песню. Лявона Вольскага. Ёсць РДР на... Но, слухай, прабач, ВРВ. У цябе не толькі РДР на беларускай мове, у цябе яшчэ ёсць ўсё ж такі ўдзельніцтва ў моіх страмах пра SnowRunner. Вось. І хіба я, калі не памыляюся, ты па Expeditions нешта рабіў таксама на беларускай. Во, бачыш, яшчэ не ашалеў да канца. Альцгеймер не перамог пакуль што на 100%. Так і я трасяню, усе трасяняць. Тут у гэтым няма сумневу нават. Мы ж не на літаратурнай мове размаўляем ні ў якім разе. Тут у нас і украінскія словы намешаны, і польскія, і расійскія. Так, паспрабуем заняць узгоркі. Магчыма, атрымаецца, калі яны затопяць ворагі нашай, маю на ўвазе. Уф, сеттер едзе вельмі добра. Так, што за стэх? Раз, два, не. Давай, ну што ты? Боже, як ён кепска едзе. Ага, 4 танки все подтиснули. Да. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ага, хер вам. Один только строй отримал, добре. Так, там так намешано. Ось я, дякуючи походженню бана слов з української юзаю. Ну так, слухай, ну гэта ж натуральна, бо ти з Пінщини. І там, я ж тобі казав, наприклад, ось я з Берестейщини, так, у мене доволі шмат свояков з Бересті засталося. І я тобі узгадував, що моя хрещена мала мужа, які походять з вёски, Міхасьовщина, Миколаївщина, ці ніяк так яна називалася. Дик у гэтай вёсцы не було нікого, хто розмовляв білоруською. Ну, просто одна українська, больше ніяк. І гэта пад Берасці. Гэта не дзе-небудзь там, на мяжы з Украінай. Дзе ты там едзеш? Так, глядзі, што яны падцікаць пачалі. Угу. «200 альфа, да? Как тебе распярэзала? Паўночная Волынь?» Ну, шчыра кажучы, так. Таму што Берасці-то пабудавалі менавіта валыняне.
Так, один есть. Эй, куда ж ты летишь? Добре. Ти гляди, як ми їх спинили, а? Один танк згубили, а я на 4. Можна спитати, откуль ти і той самий адмін, якщо для вас ці безпе... Да не переживай, мы все выехавшие, это что? Калі б мы были на территории Беларуси, уже б за кратами сидели давно. Мы уже давно выехавшие. Я пасля 20-го году АВРВ хіба што раней, бо ён вучыўся уже 9 год. А так, паходжаннем так. Ён з поўдня Беларусі, а я з Гародні. Ну, лічыў усё жыццё пражыў у Гародні. Таму, калі ты знойдзеш на маім канале відэа апошняе з нядзелі, там убачыш, што я лётаў па сваіх родных мясцінах на самалёце. Ну, паскуда, где ты там? Засветите. Перекинемся, давайте так. И не, я не поеду на его. 619 хп, это ни об чем. Ході, який настирний, а? Ой, не залетело, ну як так? Так. Да нема за що. Як кажуть, було б за що. Дякую, тут. Так, нешта мне не падабаецца. Сеттер ён не будзе свяціць, калі што готовы к КПЗ. А да ПТХ яму не хопіць агляду. Па боку іх супер Хелкат. Ён дакладна будзе тут сядзець, Хелкат. Эміль таксама. Не, Эміль ажно на тым фланзе. Так, такім выпадку мне падаецца, ведаеце, як лепш праз цэнтр праехаць. Ты глядзі, што ён робіць, паскуднік такі, а? Зараз я табе раскавыраю всю задніцу. Ой, як залетело, добра. Схаваўся. Хе-хе. Недалёка ён ад'ехаў. Можна. ВРВ збірае папачку. Усіх у файлік. Это небяспечна. Разумеем. Няма чаго баяцца тут. Перанабіванне яго лепшае за маё. Эх. Магло б добра атрымацца. Асабліва, калі б альфа вылецела яшчэ. Прафесійная дэфармацыя. Яна ва ўсіх маецца. О, слухайце, 2400 накідаў на гэтым лайне. Няблага. Что там мне можно прокачать? Ну-ка.
Так, а ўсё можна пракачаць, чакай. Гэтую пуху. Конечно, у нас будзе топовая пуха ўжо. Так, боекомплект. 3 фугасы дастаткова. Бронебойны. 40 на 27. Так, что наступного у нас? Давайте МХ. Не, давайте яго апошнім. УДС наступны будзе. Берасцейская вобласць. А, Паляшукоў налетела, слухай. Адзінае толькі я, наколькі разумею, Вожык у нас, ён недзе там з поўначы Беларусі, бо ён прасіў у Воршу злятаць. Як паглядзеў маё відэа. Магчыма, ён адтуль. Трэба будзе для гэтага паважанага хлопца нейкі маршрут добры зрабіць з гістарычнай падрыхтоўкай. Саша, калі ты з Берасцейскай вобласці, а прыгадай, калі ласка, там жа ж ёсць нейкі начальнік, так, Берасцейскай вобласці. І наколькі я памятаю, гэты пост заняў былы мент галоўны. Ці ён дасюль у вас займае гэтую пасаду? Бо ёсць такі канал, дзякуй Богу, людзі павыходзілі ўжо з турмы. Народный рэпартёр, хіба што ён так называецца, дасюль. Дык вось Петровскі Кабанок, краці ведаць яго. Козак, о, бляха, я не памятаю увогуле. Просто я памятаю, што Петровскага Кабанова пасадзілі менавіта пасля таго, як яны абвінавацілі яго ва ўдзеле ў распаўсюджанні наркотыкаў. То бок ён галоўны мент, так, але ён пабудаваў гэтыя схемы. І гэтак далей. Дык вось ён дасюль у вас займаецца гэтай хернёй ці не? Іх шмат. Я памятаю, што там сетка была, то бок каго выкрылі, таго выкрылі ўжо. І там яны былі звязаныя з міністрам на той час, але гэта ўжо проста колькі мінула гадоў пасля публікацыі гэтага роліку? 5, 6. Чым яму яшчэ займацца? Не, ну няблага было б і гэтых злачынцаў лавіць. Ба, ведаеш што? Я чамусьці па наіўнасці сваёй дзіцячай, я лічыў, што менты дзеля таго і існуюць. Потым у 20-м годзе трошкі дадалося, канешне, да гэтых ведаў. Вось, што не толькі дзеля гэтага яны існуюць. Прашляпіў, боже. І з вамі цікава, трандзец, але гульня ў такім разе не ідзе ніяк. Трэба неяк засяродзіцца на чым-небудзь адным. Ну-ка, падставіся, не? Давай! Хлопцы наши просто. Так, тут суперконь, ён праб'е. За мной вучыўся гаец. Малады хлопец, як скончылі, то ён здаў нешага. Як БЧБ. Супер. Як кажуць, патрабаваны хлопец. Зараз такія патрабуюцца рэжыму. Тыповы кейс. Ну, не тыповы, неправда, ВРВ. У мяне ўсё ж такі ёсць досвед, калі вельмі шмат людзей яны адзін аднаго крылі. Ну, уяві сабе, што вось умовы набліжаныя як да фашысцкіх. І ўсё ж такі беларусы дапамагалі адзін аднаму. Нават у мяне ёсць кейс. Можа, гэта проста з-за таго, што радзеншчына і гэтак далей, што нават самі менты дапамагалі людзям скрыцца. Канешне, не ўсе, але такія кейсы маюцца. Вось. Адзінае толькі ў 20-м годзе вырашыла, каб менты падтрымалі народ Беларусі, вырашыла тое, што
Лукашенко падтрымала моцна Расія. Вось гэта яго выратавала. Так бы Гардзеншчына паўстала ўся. Большасць з іх усё разумее, абсалютна. Згодны, Саша, абсалютна. Яны сапраўды ўсё разумеюць. Там хапае такіх як Губазік, такіх як гэты Карпянкоў і так далей хапае, бо яны нават не увасабляюць сабой, ніяк это, чакай, яны сябе не адчуваюць як беларусы. Яны лічаць ці то савецкімі людзьмі сабе, ці то нейкае яшчэ пачвары там хімеры, ці як іх яшчэ назваць. І таму вось зрабілі тое, што зрабілі ў 20-м годзе. Але вялікая колькасць людзей, яна проста, чакае. Чакае на змены, чакае, няхай там, калі ўварвецца полк Каліноўскага ў Беларусь, і гэтак далей, то бок. Так, а хто самы Хрэнін? Так, Хрэнін увогуле ён расеец. Ён, калі не памыляюся, ён нарадзіўся ў Расіі і вывучыўся на Расіі, і ўжо пасля заканчэння вышэйшай установы толькі пераехаў у Беларусь, яго паставілі на гэтую пасаду. То бок зрабіў кар'еру ў Беларусі, на тэрыторыі Беларусі. А так, ён рускі. І такі хапае, такі хапае. Так, зялёнку поедем штурмовать. У Менску хапали белые беркуты, я не ведаю, хто гэта такі, амап піцерскі. Слухай, я не сустракаў доказаў. Пакуль што не сустракаў, нават тыя хлопцы, якія беглі з Амапу на захад і, калі так можна казаць, нягледзячы на тое, што ім дыскрэдытаваныя Байсол і Белпол, яны не маюць доказаў гэтага пра непасрэдны ўдзел расейцаў. Былыя беркутаўцы былі... былыя, а не белыя. Гэта я не заўважу, прабач. Чакайце, былыя беркутаўцы... Ёсць доказы, напрыклад, што... Чакайце. Вырываемся са 140-м, добра. Доказы ёсць, напрыклад, што удзельнічалі гэтыя з Украіны, якія разганялі Майдан, памятаеце? Гэта ж беркутаўцы сапраўды яны былі, ці не? Так, яны так, добра. Вось, ой, ёб твою мать, вось гэта я уехаў. Я будь, хлопцы, прикрывайте. Паскуды. Раз, два, три, нікого не адкідалі. Наваліў штаны. Не, яго забілі, я думаў, што ён з'ехаў. Калі беркутаўцы, то ж гэта, лічу, украінскія унутраныя сілы, якія выступалі на баку Расіі. Так, 4 хвілінкі яшчэ будуць дзейнічаць нашы рэзервы. Трэба будзе падрубіць наступныя. Далі, там быў трыпл. Просто як самую танную шлюху у гэтым раёне раздзярбанілі. Звычайныя саюзнікі. Но тут, ведаеш, тут як акурат такі складаецца ўся гэтая складаная сістэма з міжнароднымі адносінамі. То бок, калі ёсць некаторыя адзінкі, якія падтрымліваюць, звычайна гэта дорага. Тут калі што бясплатна, так што проста заходзь і падстаўляйся.
Ось. Ну, у мяне, калі што, ведаеш, з 20 па 22 год, калі аб паплечніках размаўляць, было трошкі агіды на тое, што украінцы толькі сярод народу, так, то бок не ўлада, а народ падтрымалі беларусаў. Маю на увазе, конечно ж, беларускі народ, не войска. Вось. І гэта было незразумела. Усё зразумела стала 24 лютага. Чаму так? То бок проста Зеленскі і ягоная каманда, яны сапраўды спадзяваліся на тое, што Лукашенка не дасць зрабіць тое, што ён зрабіў. Вось. Але усё выйшла так, як выйшла. Зараз у мяне, калі што, няма ніякай увогуле ні агіды, ні нічога. Я цалкам разумею, для чаго гэта было зроблена. Людзі проста ратавалі сваю шкуру. Вось. І, дзякуй Богу, сёння ў іх адваротны момент узнікае як сярод народу украінскага, так і на палітычнай прасторы. Ты глядзі, як нашы раскідалі іх, а? Не, стой! Хлопча, стой! Сапраўды яго там раней не было. Вось, і даволі шырока падтрымліваюць той самы полк Каліноўскага, адзначаючы, што гэта беларускае падраздзяленне, ну і гэтак далей. Упс, -1. Вось, то бок, казалі у вас да такі бацька, што вам не хапае, нам бы такога. Так, казалі, вось гэты вось вобраз, да, ці экземпляр, як яго яшчэ назваць, што ён такі моцны, працавіты, гаспадарчы, ўсё такое. Гэты міф хуценька развеяўся, таму на жаль, дзеля гэтага трэба было распачаць вайну. Можна было б трошкі раней здагадацца, ну, але як ёсць, гэта ўжо так складаецца, як складаецца. Цікава, шкода падставіцца яшчэ раз ці не? Кракадзіл паўзе там. Так, апошні раз яна тут свяцілася, недзе гэтая шкода. Ну-ка, давай, зелёны, подсвечивай. Так, 34,85 едзе йому на допомогу, добре. Мне падаецца, мне лепей таксама паехаць туды. Нехай апошнім, але ўсё ж таки... О, Т-25 падставіўся, добра. Сука, ты паглядзі на яго. Я чамусьці забыўся, што тут жа ЛТ стаіць. Я паехаў. 758. Собака. Как тебе черти драли. Так, там ширеет сир.
Цікаво, Чарайцер де буде? Його не було сенсу їхати назад. Я повинен був тут зостатися. Угу, 52 сюди їде. Давай сюди, давай, хлопче. Так, Чарайцер від'їхав назад, це правда. Так, бля, ти погляди на його, які хитрі. Тільки кавалком вежі він сюди проїхав. Буцем був відав. Сука, бля, як йому шансує, а? Як йому шансує? Ти, паскуда, під'їдь. У меня такое отшивание, нібито і он вилетів. AMX гэты. Так. Тривайтеся там, я вчора на броні медивак задонатив. А ні, гэта треба було тільки Іскандерами Х-101 йобнуть. Все свояки в Україні по матчиній лінії. Ой, спочиваю. Нам треба буде зробити огляд на аніме. Гэта ти до кого звертаєшся, Верва? Так. Так. Что мы тут будем робить? Войду 80-ки и 9-ки. Я б застався на гэтым фланзе, калі што. Да мяне? А навошта аніме агляд рабіць Girls und Panzer? Бо я не фанат аніме, калі што. Так, Т-49 ник вельмі дзіўна паехаў. Што, я нікога не заўважыў? Толькі зараз яго падсеклі. Ну, давайте паспрабуем. Па-першае... Бу! Сваё жыццё за тое жыццё. Подтискаемся.
Ну што мы тут? Трэба чакаць астатніх, хто каб паціснулі яны таксама. Разам з мной. Жыццё замерзло. Ну, успомніў баян. З Варкрафта 3. Трэба больш золота. Так, як там так казалі. Такс. Так, 752 подъехал, добро. Так. О, гляди, кто это? Ну иди ты там. Недзе хаваецца, знаходзяць гэтыя нычкі. Ой, тю-тю-тю-тю. Правый бок. О, поглядите на правом фланге, что у них деется. Ну, бляха-муха, ну. Ну, як же ж так? Так. Ой, чоловіче, цікаво тобі так гулять, а? Поехать в центр, базу боронить. Бо інакше зараз останусь там у троих и все, гамон. Так. Правый фланг усё, скончился. Так, наши у центра яшчэ нешта робяць. Гэтыя па флангу цікава, як яны будуць заходзіць. Хіба што адсюль паспрабуюць збярым. І ў такім разе нам трэба гэтую горку закрываць. Давай, подставляйся. Каб яшчэ ляцела. Так, футюр едзе уже тут. Ён кагось чакае, хутчэй за ўсё. Так, добре. Gdzie jeszcze trochę? Nie глядишь на него, а?
Santa don't ever get stuck like this. Nice. Have it, mate. Call it early retirement. Ну що, ти наступний 30-й. Solid blow. Сколько там хари лупиться, а? Nice. Have it, mate. Трапив. It's a good time. Паскуда. Не дали, на жаль, не дали. Можна було б нормальово їх оборонити тут. Там нічия навіть. О, як все кепсько трималося. Так, резерви треба подрубити. Скончилися. Так, восьмерки супроть восьмерок. Слухайте, а неблаго може отриматися. Ну-ка, поспробуем. Сподіваюся, тільки ЛТ засвітить ось тут. М? Допоможеш? Супер, поехал, добре. Так, так, так. Тут мне давно перешкоджають, я його не зауважу. Ось було б добре, щоб поїхав ніхто все ж таки. Давайте, давайте, супротивнички, давайте. У меня барабан готовый, но... И никто не з'являється, собака. Капс, да, яны ўвогуле не поехали на гэты фланг. Ты погляди, а? Да як так? Давайте, протискайте, алло. Из 6, ёлупень. О, я такого давно не бачив. Как просто стоит. Что? Ах, это от Ольми не засветили. Поехали, что тут еще робить? Нема чего стоять. Бля. Наши ЛТ это просто кадр. Ты, блядь, погляди. Пробить все на фугасе. Собака. Як же ж тобі пошанцевало?
Я для його шотни, ризикую. Ой, дякую Богу, он не пробил меня. Ну что, засталось только у Тепти дать отсюда. Каб отпустили. Але нечто мне подсказывает, не отпустить. Тому поедем сюда. Бум, ну что, хлопцы, поедете боронить базу. Левый фланг у нас отжали. Так, по-моему, оттиснули, что зараз будете робить. Шапатак. Ой, мягенький, солоденький. Ходи сюда. Ну-ка, засветись. Перенабиваем. Из 6. Чакай, чакай, чакай. 300... Блядь, дурень. Вай. Чакай еще 16 секунд. Ай, бля. И ты ходи сюда. Недзе там поміж гусеницами ему треба стрелять. Ой, боже ж мой. Чакай. Ты допоможешь мне, не? А я он вылетел хіба что. Кілана зробила 2 фраги і яшчэ не свяцілася. Ты упэўнены, што ён там? Я тут не могу выйти, коли что. Блядь. Як же ж гэта было патрэбна зараз? Я зараз тут у хмызах паставлю трошки, хаця б посвячу. Дякуй Богу, трапілі. Что тут мне пропонують, як заўсёды? Несите гроши? Ну, конечно. О. Ну что, штурмуем центр. ВРВ все спробує підняти мене як вінрейт за кошт питання заданого на англійській мові. Are you winning that? Так,
Так, минулый бой я перемог. Адзінае толькі там перадапошні снарад ён паляцеў так благо. А так было не кепска атрымалася. Ебр, мантикор, КСК, йоу, глядзіце колькі іх тут, а? Так, 277, ну-ка, ты ж там стоишь, не что хочешь? Ой. А яно яшчэ і заляцела. Ну, прыемна ж. Дарэчы, слухай, я вось паглядзеў, калі запусціў гэты стрым, мінулую статыстыку, ну, маецца на ўвазе гэтага, які ў пятніцу рабіў стрым, бо мне чамусьці падавалася, што ў мяне статыстыка даволі кепская была, і толькі вось апошнія баі яны пайшлі. Але сёння раніцай, запусціўшы ўсё гэта, паглядзеўшы на ўсё гэта, так бы мовіць, цвярозым вокам, и оказалось, что я и не таки уже безнадейный. То бок было... Чекай, 3, 2, 1, на! Для профилактики. То бок было колькі там? 56% винрейту. Что было приемно, трохи вышей. Ой, солоденький бачок. На. А альфа якая? 480 лічи. Блискавица, яна будзе там стаять ці не, як у лічцы? Приезжай, так. Мне падаецца, ён там засумаваў, але на всялякі выпадак кінем. Рына Чаронта. Ой, як добра, ой, як добра. О, заляцела яка. Подловил. Як я люблю казаць, я не падла, але падлавіць паспеў. Чакай, хлопче, чакай. Зараз мы тут выведкой трошки займемся. Так, 140 ад'ехаў па скарбе. О, як гэта, чакай. Засмуціўся, што я яму адвесіў безадказную. Ой, ну что ж ты так? Мне падавалася. Чакай, ты дзе там? Ну что, намацаем мэрту. Бачыце, яна там недзе стаіць. А хто гэта бачат? Там бачат будзе. Ой, як паляцела кепска. Другий раз не полетела. Ай, крыўдна. Сиди, собака, что ты тут себе дозволяешь?
Так, я уже голдою тут. Шмаляем, так. Ой, ёб твою налево. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А, бля, ну... Не, хіба що тут уже все, гамон. You proper belted it. One of our tracks is damaged. Now that's how you bloody do it. Бум, арта, конечно же, арта добери. Ех. 3600 усього. Трошки не летіло чомусь, не розумію. Було б уже 4,5. Каб летіло. Але гэта Удес. Що тут скардиться на його? Тут розкіт, як у слона. So can we just slow down? Так. Поехали. Черепашек ниндзя выгуливать будем. Is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I. Safe and Так. Я не хочу ехать на мост, коли что. Гэтая ідэя мне не падабаецца. Але што рабіць інакш, я трошки не разумею тут. Так, хто супраць мяне? ЦЦшка. 5:30. Не, гэта ўсе мяне там сустрэнуць нармалёва. Так, адзіна толькі калі шапатак паедзе на мост з іх боку, то гэта будзе для мяне падарунак. Так. Тут 30 у нас, КПЗ таксана з нами. Давайте поглядим. Чу. Ось так треба стати. Ну, бля. Вось гэта было не патрэбна, каб снарад паляцеў уніз. Сука, 360, ну... Ох. Мінус брасик. 6, 5, 4... Добре, що залетів. 1-1. Але Т-30 у нас помилився надто моцно. Став кидати вліво і його тупо пах, готовий. 2 брасика, коли що. Вони зараз поїдуть на мене. При підтримці своєї арти. Хлопці, потрібна допомога. Ось ты мне потребен, где ты? Сюда ходи. -2. Так, там Шкода Т-50 подъехала уже. Ось цікаво, гэта другі брасик. Ён униз спусціўся, добре. Не поехали мосточком, але б могли.
На двоих Інет мені розділив тут як ліпку. Оп, оп, оп. Не то я атрымалася, што я хацеў, але як ёсць. Don't leave me, boy. Like the city, but I am tired of the same people, but the same things. I want to escape now to another place now, but with you 'cause I don't want to be alone. Tell me if you want to fall. Поедем до тяжиков. Налево. Павалім трохи дрэваў. Глядзім, што з гэтага атрымаецца. Don't leave me, boy. Хто б сумняваўся там, што Мыкс прайграе. Сыркавы 2 штукі. А чаму адзін паехаў туды, няўжо? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хлопче. Так, адразу галду лепш на гэтага хлопца. Не, ну альфа могла б уже бути і повишей трошки, ведаєте? Не-не-не-не-не-не-не-не. Это, коли что, был блайнд. Блять, я ну ніби з-за вуха вилетіло, бачили гэта, не? Так, 140-й пайшоў. Як кажуць, за рыжыкамі. Так, у нас тут баджер, весоты, усе далёка стаяць. Калі што, яны падціснуць і забяруць мяне. Не так, што каб бясплатна. Все ж таки нейкія кошты за гэта заплоцяць. Там себе апарт з пражэттам. Трэба цікаць адсюль. Ух, сустрэлі як Е3. Што гэта было зараз? Ну, альфа, ну. Прабач, хлопче, але не твой дзень сёння.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось зараз було добре. Так, треба потиснути. Допомагай. Ой, ёб твою мать, як полетела криво. Optics are down. Time to start swinging and see what I hit. Так, там 113 будем. Цікаво, ті, хто чекає. Чекає, паскуда гэтая. Угу, 113 так само. Нечто пошло не так, правда, Леопард? Мінус. Так, я ще 2 рази. Хіба що тамкануть змогу 113-го. Так, наш центр заняли. А вось гэта неспадзянка была. Crap. The tracks have been proper totaled. Can't move. Альфа, альфа, альфа. Трошечки, зовсім трошечки не хватило. Let's get the lead out, lads. And that's all she wrote, boys. А йому... Ні, йому хапало альфи, коли що, його нормальово летіло. Так, ну ён яго не тамкане ніяк. Нормально, 4200, чаму не? Потно было, калі што. А для такого боту 4200 гэта мало. Добра, X зняты. Можна пераходзіць да MX-у. І ўжо скончваць на гэтым танку до конца. То бок яшчэ 1,5 гадзінкі лёгка пагуляем на ім. Так, што мы тут будзем рабіць? О, Wild Rabbit прыйшоў, прывітанне табе, шаноўны. Вельмі рады, не памятаю, ці на апошнім тыдні ты ўвогуле падключаўся. Нешта мне здаецца, што неяк ты не заходзіў. Номад. Мы разам з табой едзем у пазіцыю так сабе. Як твоя справа ўвогуле? Так, бурасик, гэта добра. Гэта кепска.
Да я сам танки інсталяваў, паўгадыні іграў, вот. Не, ты павінен быў бароцца супраць гэтага. А не прыцягнуцца да гэтага. Памятаеш, як гэта было ў фільме? Чакай, гэта ж была трэця часціна Зорных войнаў. Ну што, ніхто не паедзе? Нават цяжакі не едуць. Да вы што? Яны кінулі гэты фланг. Один. Два. Весь барабан зайшоў. Я шчаслівы чалавек. Зараз перанаб'емся. Да як дадзім. Яшчэ адзін барабан. О, вось яны ўсе. Вось гэтыя пачвары сядзяць. Ох, елачка атрымала там па саплях. А чаму б не пад'ехаць? Вось сюды за гэты каменьчык. Ой, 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 ой. Нехта ў іх ёсць. Мне падаецца вось тут. О. А я цябе знайшоў. Ну і што ты там будзеш рабіць? Падчакаць, пакуль да табе ВК прыедзе, ці што? Пад'едзь, гэта ж бяспечна там. Ага, ты мяне прыкрыеш, ну-ну. Ой, дурань ты, просто дурань. Что, 237? Откуда у его такая альфа малая? Это як? Давай, Номад, допомагай. 237. Это все отсюль. Отсюль меня бьете. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не, ну все, гамон. Тут гамон уже так. Так. Ой, не хочу гулять на этом танку. На Линксе я маю на увазе. Тут мне потребно 6100. Так, а тут полевая модернизация. Что мне полевая, коли что? Ну давайте. Як альтернатива дзеля гэтага Линксу, лепш на ім згуляць, чым на Линксу. Ой, конечно, у меня боекомплект зусім нейкі, слухайте, 20-30 набояў. Давно не гулял на Т-10. Давно.
Так. З улікам таго, што брані на гэтым танку амаль што няма, трэба ехаць на фланг СТ. Сюды стаць пад гэты замак. Падабаюцца мне гэтыя манеўры, якія БЗ выпісвае за МХ-ам. Дзе ж гэта хлопец, а? Ой, ты ж паглядзі на гэта, а? Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Есть оставить цель. Блядь. З барабану просто. Пум-пум-пум, готовы. Якая спёка, а колькі ў цябе зараз градусаў? У нас сёння абяцалі 30. Да блин. 26? Дык гэта ж нармалёвая там тэмпература, не? Ладно, паехалі на гэтым лайне ўсё ж такі. Мабыць, ужо і 28. Магчыма, я пакуль што не адчуваю, што ў нас ёсць тут некая за 30. Бо звычайна, калі ў мяне 30 вось, а гэтай пары, то ну цяжкавата. Ужо з ілба ўжо цячэ. Нармалёва так. Тут я яшчэ трываю неяк. То спадзяюся, што не будзе ўсё ж такі 30 сёння. Лінкс, твою мать. Ёсць такі, хто любіць гэты танк, а? Ну што? Трэба неяк прорвацца, хаця б арту забраць. Ладно, паспрабуем адгуляць як нармалёвы ЛТ. Але, бля, з такім аглядам. Халера, што за танк? Хто я цябе выдумаў? Яшчэ і пушка не падымаецца ў яго, разумееце? Ой, ёптаю, куды я заехаў? Шалёны нейкі. Радыус развароту. Не ўлічыў ніяк. Ну вось вы уяўляеце сабе вось такі ў рэальным жыцці? Ну як так можна? Гэта ж немагчыма. Давай, круцісь. Бом. І такое здараецца. Не перажывай, Ялсіха. Так. Да яшчэ і лазер замест гарматы. Так, нашыя паехалі направа, і невядома, што яны там робяць усе. Бо яны кінулі лева. Паехалі. Мабыць, уже 28. Так, пастваенны французскі геній. Ну, аб'еўся кавы з круасанамі і вытварыў вось гэтае вось. Французскія колавыя танкі.
Не, ну глядзі, як ён лётае, ну як гэта ўвогуле мажліва? Яны ж важаць там, ну, 8-10 тонаў. А ён такі, уи, як на сноубордзе, разумееш? Ну што, страляць будзем? Не. Не, гэтыя стаяць, проста яны не страляюць. Ну, у такім разе што? Я прапаную самому пастраляць. Давай. Калі ў нас ужо лазер замест гарматы, то чаму бы не? Так, там быў бурасік. Зараз мы яго тут трошки падсвецім. Оп. Расейцы вылічылі дзелянку фронта, куды гэтыя машыны перакінулі ВСУ. Не, я памятаю, што там Францыя абяцала нешта, але не чуў, каб яны сапраўды іх кінулі. О, глядзіш ты на яго. Электрі. Ой. Ой-ой-ой, хутчэй адсюль. Дзякуй Богу. Ён другі раз не даў мне. Ну што, як і чакалася, гэтыя хлопцы нічога не зрабілі. Снайперы білі па колах. Ну, ўсё, зажалі. Заціснулі з усіх бакоў проста. Снайперы білі па колах, а птуршчыкі ўсё спалілі. Ай. Так, цудоўна працуюць, калі трэба шпекаў у шлёпках ганяць па Афрыцы. Ну, толькі па Афрыцы. Хуценька, так бы, з вецярком, як кажуць. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted. Бессенсовное колониальное лайно. Ну, мне тоже так подается. Так, мы с девятками гуляем, там мы не поедем до тяжей, поедем сюда. На узгорочек станем. Це він подається. Не, я носа старила. Вітаю, Ян, вітаю. Справді рада тебе бачити. Як справи? Цудовно, насамрэч, цудовно. За апошні тиждень, як бачиш, додалось 10 підписчиків яшчэ. Да ўвогуле на гэтых выходных відэа просто заляцелі. Ну і ў астатніх справах таксама ўсё добра. Што не можа не радаваць. Спадзяюся, у тебе таксама. Ты так неяк у панядзелак з'явіўся і потым знік кудысьці. Як у тебе справы, раскажы? А ну, появись ізноўку. Ох, тут у нас тут кондоры могут селиться, не только мы. Добре. А вось гэта недобра, што ён здох. Бо нам святло патрэбнае.
Так. Я ось на ровері льотаю без забойства машин. Не трэба. Машыны гэта, ведаеш, хутка не трапяць у чырвоную кнігу. Іх трэба, як гэта, не шанаваць, а зберагчы. Каб потым наши прапраўнушкі вывучалі, як жылі мы у эру паліўнага гэтага выкарыстання. Там вожак таксама, я памятаю, што хацеў палётаць. Вы разам лётаеце ці асобкам? Рыхтуюся да верасня, прыкладна 1-2 паеду на той хайк з сабакам. А, тут не ўжо худзенька лічы. Гэта сапраўды. Вось гэтага ведаеш, што ты вось гэтай думкаю зачапіў проста Аню. Яна чакае, табе не перадаць як. Чакае, калі ты ўжо з'ездзіш, падзелішся з ложыкам, ездзі ад часу разам. Прабачце. Дыкцыя ў мяне тая яшчэ. Зразумела, ён пісаў, нібы вы сапраўды там нешта нават планавалі і гэтак далей, то бок, магчыма, у той дзень вы акурат разам былі. Павярніся, ой, а хто гэта тут у нас? Опс, мне пора ісці адсюль. Так, Т-49 іх добра зрабіў, калі што. Калі ў цябе ўжо ёсць нават і дрон, і ты такую себе вакацыю спланаваў, ну, мне падаецца, ты ўжо забавязаны зрабіць цудоўнае відэа і падзяліцца з супольнасцю. Канешне, яно не паляціць у яго. Ну, канешне, сука. Другі раз таксама не паляціць. Собака. Я за яго 2 шоты атрымаў у борт. Слухай, можна гатовы пера, хіба што. Засвяцілася і стрэлілі то ў яе, траплялі ў мяне. Ну, колькі вас тут, а? Паглядзі на іх. Сабраліся, бляха, без бутэлькі. Вы што? Куды ж ты паехаў? Куды ж ты паехаў? Трывай Е-75, трывай як хочаш. Але ты павінен усё гэта перацярпець. «16 секунд. Бляха, вось гэтага б зняць зараз, а? А мне яшчэ 7 секунд перанабівацца. Так. Хлопцы, блядь, ну што вы там робіце, алё? Так, Т-49 павінны забіраць. Ну яго ж павінны забіраць, алё. Чэрці ёбаныя, блядь. Ой, прабачце. Падгараю ўжо ад такіх поплечнікаў. Так, цудоўна, што я так спадабалася, спадзяюся, ўсё атрымаецца. Я таксама спадзяюся. Слухай, ведаеш, як зараз жартуюць украінцы, што ўжо нічога лепш за тое, што зрабіў Антон Птушкін у трэвел-блогерстве, ўжо нічога не можа быць. Таму прымай пальму.
Ось, приймай і давай уперед. Мне падаецца, будзе супер. Сюда. Учора з сабакам ездзілі па лесе, цудоўна было. І Гацей, ты ўвогуле, зараз я буду табе зайздросціць. Я і так табе зайздрошчу. Бо у цябе сабака ёсць. Ось, на контровера я табе не зайздрошчу. Заснуем альянс белблогераў. У мяне, калі што, увогуле такая мысля была. У мяне нават назоў ёсць для гэтага. Адзін, это, канешне, каб былі грошы. Я калісьці з жонкай на гэты конт разважаў і казаў ёй, вось было б у мяне там 10 000 доляраў, зрабіў бы тое. Было б 100 000 тое, мільён тое, і ну, мільярд адпаведна тое. І вось на мільён у мяне б сапраўды быў бы медыа-альянс. Я б зрабіў яго, каб выдаваць кнігі, той жа Янушкевіч бы фінансаваўся з гэтага альянсу. Вось. Дарэчы, калі не ведаеце, яны зараз збіраюцца перакладаць графа Монте-Крыста. Так што раю падтрымаць. Вось. І крыцей. Ну, канешне ж, гэта была суполка блогераў, тыпу, ведаеце гэтых тык-ток хата ці неяк, так яны называюцца, калі яны збіраюцца ў адным месцы. Вось. То бок, у мяне такія планы ёсць. Нават нейкія такія, ведаеш, вельмі-вельмі грубыя, але планы маюцца. Пра графа Монте-Крыста. Да, таксама ведаеш пра яго. Дух. Ой, подставил сраку. Мне падаецца, такая ідэя, она б стрэліла бы, дай бажа як. Але слухай, была б толькі адзіная перашкода, калі гэта рабіць зараз, то, конечно ж, гэтыя арганізацыі, гэтыя блогеры, яны б усе былі адразу экстрэмістамі, то бок на тэрыторыі беларусійнай улады не толькі улады, а ўплыву мелі бы значна менш. Ну, гэта яшчэ можна неяк паразважаць. Што з гэтым можна зрабіць і як? Тым больш, ты ў нас юрыст. Ты ведаеш, як можна. Отчиняем НК. Ілля Шинкаренко цудоўна прасоўвае родную мову, мабыць, чуць, і бачу яго не. Першы раз нават чую. А што за ён? Бо ён ніколі не трапляўся мне ні ў пошуку, нідзе абсалютна. Я ведаю, калі што, Іллю Пісаренка. А Шинкаренка не ведаю. Кромвель. Что ты тут робишь, а, Соніка моя? Насамрэч, тут бы лепей неяк ляцець у гэты. Падціскаць. Ай-яй-яй-яй, як ён якасна стаў там. Гэта ўжо другі раз, калі ЕТ-52 трапляе проста ў каточак. Мінулы раз, памятаеце, там каточак, і над галавой яго пранеслася, і ў выніку гэтая поскудзь там нарабіла злачынству. Так, это что такое?
Так, все ж таки я лишу, що треба потискати тут. Ось гэты левый фланг. З барабаном поўным і... Так, малады зусім хлопец, ён больш у такту... ну, тады, канешне, я пра яго і не чуў. Але знаходзіцца ў Беларусі. Дзіўна. Ну, можа быць. Калі ён толькі тыктокам займаецца, то не дзіва, што я пра яго не чуў. Так, хлопцы. Давайте сюда. О, глядишь ты, кто тут у нас мається, а? Супер. Гени ссутся. Давай, дурасик, давай. Ходи сюда. После третьего стрелу его только завалили, ну. И такое бывает. Так, дед, мы можем анекдоты один одному распавядаць и захапіць тыкток. Не, ведаеш, мне падаецца, гэты фармат. Ён не для тыктокераў. Адзінае, што я бачу, апошняе з таго, што я бачу, калі анекдоты сапраўды былі смешныя, гэта ангельскі ці амерыканскі, я ўжо не памятаю дакладна канал, хутчэй за ўсё амерыканскі. І ён, тыпу, называецца Dead Jokes, хіба так. Ну, тыпу, бацькоўскія жарты. Ён так перакладаецца. І там у чым яго прыкол? У тым, што распавядаецца гэта нібы паміж прышэльцамі. Яны там ужо надта смешна іржуць над гэтымі жартамі. Ой, як заляцела добра. Прыемненька. Я бачыў тут там батл паміж людзьмі. Ну, батл не батл, но там тып яны графічна намаляваныя, яны сядзяць у гэтых хмызах заўсёды. Бляха-муха, ты паглядзі. Што там гэты хлопча робіць? Ці ён прадстаўляе нейкую небяспеку? Вось, і там... Ну просто яны такія з сябе выціскаюць гэты смех. Вельмі смешна, карацей, гэта выглядае. Што ты тут робіш? Ты паглядзі на сабе, а? Сядзіш у хмызах. Не сорамна табе на цяжкім танке так гуляць. Так. 2 альфы, 2 танкі. Атрымаецца ці не? Сел на твар. Атрымалася. Там амерыканцы, той, хто засмяяўся, п'е. Ну таму яны так і стрымліваюць сабе. Таму і атрымліваецца вось гэты смех такі дзікі. Так, са слязьмі. Што, крочым далей. 32 тысячи досвіду. Нам патрэбна, прыгадаю, 98. Але яшчэ шмат. Так, колькі нас... О, акурат можна падрубаць рэзервы апошні раз. І калі яны скончацца, то і стрым завяршаць у такім выпадку. Падрубаем. 1, 2, 3. Поехали. Ой, дзясятачкі.
А десяточки... Я хочу згуляць агрэсіўна. Хочу сюды пад'ехаць. Да цяжыкаў. Там балкончик ёсць. Вельмі якасны. Вось на ім і згуляць. Colby, the Shredder. Давай, ВЗХ. Так, ну что, хто у нас тут будзе? На жаль, у мяне гляду слаба. Я спадзяюся, што тут ніхто з вачамі не прыедзе з іх. Так, ВЗ на рагу, конь на тым рагу. Т-57 яшчэ... Ой, ой, боже ж мой. Вось гэта манеўр для дзесяткі барабаны. Ты ж у топе, хлопча. 216 рейтинг у его. Ну, а на что ты сподівався? Так, часом здараюцца дзіўныя рэчы. Так, трэба вось гэтае дрэва паваліць. Вот сюды. Ну что ты уже просишь у мяне некую дапамогу? Ты лічыў, што ў мяне агляд ёсць ці што? Ці ты не ведаеш, што ў Макса няма агляду? А ты, Ксор, давай падстаўляйся ўжо. Бо танкісты не павінны гуляць так, як ты гуляеш. Сапраўдны танкіст, ён едзе ўперад. Так. Так. Мне не падабаецца, што ВЗХ адсюль з'ехала. Бо мяне заставілі аднаго тут на траіх. ВЗ-114, ВЗ-55. Цікава, я яго тут блайндам прашыў ці не? Здаецца, мне не. Тым больш, што ён на тым баку быў. Ух. А я без барабану, Вось я казаў, што я на траіх сюды прыедуць. Сука, прыязджай. Калі ўжо ўстаў там, то ей, давай едь. Трэба будзе барабан халды зарадзіць. Enemy armor penetrated. Enemy armor penetrated. Penetration. Барабан прыняў. Мне толькі 3 набоя. Ось каб быў фош Б, было б ажно 5 набояў. Я б яму тут 2 дадаў бы яшчэ. Так, і з трэці едзе. Але ён не жахлівы, калі што. Ён не страшны. Его павінны збіраць. Карацей, назовем НК Бел... Иди в сраку, не. Я такими рэчамі займацца не збіраюся. Excellent hits. Ой, яке кончене. У меня была іншая назва в голове. BMG. Аббревиатура. Belarusian Media Group.
Давай, допомагай. Что там за на ТС-57 за гулец такий, я не розумію. Ну то прикривай. Бачиш, там стоїть один йолоп. Потискай. Что, еще раз попробуем блайнды. Так, гэта паскуда яна тут стаіць. Ой ты, блядь, долбоёба кусок, ты погляди на себе. Что так? Ты стоишь на месте, ёлупень. Придурок, блядь, доморощенный. Стоит, ну погляди на его. Ой. Всем же тяжко играть, гулять с долбоёбами. Пробачьте. Так, что ты написал там? Бел не дярж, абл агра райтопс набыт союз сосок виконуючих блогерські функції. Він глядить сюди, так, він глядить сюди. ПВ, конечно, подъехала. На жаль, я його не висвічу. Огляду не хапаем. Ты погляди, хто їде, а? Засвітив. Вон зверху стоїть. Та і хер на його. Что тут такое? Ось как кто-нибудь был нормальовий, а? Обов'язково треба висратися. Так, Т-10 мы утопяли, мы супер... Ой, концепт. Ой, бляха, Т-10 такие не актуальны уже. Ты ведаешь, на что отсылка? Бел не держа был... Ну, мне адзінае, што прыходзіць у галаву, гэта вось гэтая дзіўная... Чакай. Гэта не звычка, гэта... Бляха. Ну, карацей, вось гэтая навучка нейкая, да, савецкая. Калі яны ўсё ператваралі ў абрэвіатуру. Але у маёй галаве наконт гэтага прайшоў пераварот, калі я прачытаў 1984 Орвела. То в Украине я нават неяк так, ну, найменне да найменне, назоў, а потым такі, бля, ну сапраўды выглядае як новаяз нейкі. Так, фазы. Что, хлопцы? Засветите кого, не?
Бурьяны не светятся. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed О, to feel like. I can show you, yeah. I can show ух ты, господи. Мимо, мимо. Ты погляди, а? Дека бога шальфа летит нормалёва. Не заниженная. Хлопцы, ратуйте. Паскуди, відсюль глядять і глядять. Треба притискати їх, бо інакше нічого добре не тримається. Треба ніяк мінусувати їх. А ну-ка покажися. Давай, давай, ты подставься. Да як оно там миротить зелененьким, что оно не пробивается, я не разумею. Фаза, подъедь сюда, а? Фаза. Вот тут высадь. Выйди там, коли ласточка. Так, 6 голдовых. Набоїв усього зосталося. Ні, фаза тупить, фаза не поїде. Так, а у них усе святилися, у них тільки ФСВ застався, коли що. Ну-ка перекинемся на ББ. Ты погляди на гэтага хлопца, а? Ён усё ведае. А я его пробить не могу уже другий раз. Ну, такое, ведаете. Это неприемно. Так, 5-5. Так. Ён их прикриє зараз. Сиди отсюда. Ёлупень дуда. Ой, дурак, ну просто, блядь. Ой, стоял ззаду, ну чого ти полез уперед, ну. Блядь, придурок.
Зашибись. Эта плоскость малая все вынесла мне. Ты, блядь, не разумеешь ничего, а? Долбоёбина. Танк уничтожен. Так. У 20-м году были сатиричные ролики Скорохода про Луку, и он там в это стебал. Ой, ну, это, ведаешь, приписывать такое Скороходу. Яно ж існувало, ну, у сапраўдным жыцці. Яно ж і існуе нават. Ты ж ведаеш пра Белсаюз друк, які распаўсюджаны ўвогуле па ўсёй краіне. Ну. Гэтыя абрэвіатуры яны дасюль існуюць паўсюль. Такого кшталту. Вон, нават я калі прылетаў каля горадні. Гродна, Абл, Сельгаз, Строй. Сельгазбуд, вось так. Сука, блядь, што гэта за прадпрыемства такое? Яно займаецца будовай усяго. Прычым тут Обл, Сельгаз. Што? Белсаюз друк. Усе ведаюць. Усе ведаюць. Шнармалёва можна было б назваць гэта. Не. Заставілі гэта вычварэнства нейкае. Ненатуральнае. А ты чытаў увогуле 1984 Орвела? Спадзяюся, што так. Гэта першае хіба што мне так вось кінулася ў вочы і лягло на душу. Менавіта вось гэтыя скарачэнні, адкуль яны пайшлі і навошта яны патрэбныя гэтай дзяржавы 10-12 год таму. Там аб гэтым вельмі, вельмі добра расказана. Поехали. Куда ты сводишься? Ты же их не зауважишь тут. Ты нават ведаеш, што я гульню прыстолаў чытаў. Ну гэта я памятаю, што ты чытаў. А цікава, Мартин збіраецца скончваць гэтую гульню прыстолаў ці не? Штосьці мне падаецца, пасля гэтага правалу серыяльнага ужо не. Не, я памятаю, што ён казаў у інтэрв'ю, што так збіраецца і так далей, але штосьці мне падказвае, ён гэтую справу кінуў. Бо я памятаю, што ў яго вось у кнізе мне вельмі спадабалася. У яго была асобная лінія надта моцная з гэтым уладаром вагню, памятаеш? Пасля гэтага права, што ён надрукаваў будзе на кантрасце, калі параўноўваць, так, я з табою згодны. Але тое, што гэта зараз было такое? Пінг узрос, ясна. Добре, приехали, як кажуть. Обсидіан. Так, серваки долбят голову уже. Давай, тут покидаем блайнды. Не, тое, што б я не надрукаваў, яно дакладна будзе лепш за тое. Але проста ў гісторыі сапсавана ўжо. Як гэта мовіць? Не біяграфія, а вось рэпутацыя, во. Сапсаваная рэпутацыя ўжо. Бо па серыяльнаму я памятаю, што ўвогуле гэтую лінію з уладаром вагню яго ніяк не развівалі, не апісвалі,
Недзе там вось у першых часцінах, у першых сезонах узгадалі пра гэта і ўсё. Вось. І там у гэтым сусвеце гэтай гульні престолаў, там ён неяк згубіўся. А мне падаецца, у Мартина быў нейкі план, каб звязаць іх з тымі ж белымі хадакамі, тыпу як процілеглыя бакі, нешта такое. Ну, карацей, без Мартина не разберэшся, разумееш? Так, хіба што тут уже нельга адкідваць барабан просто. Трэба чакаць, пакуль засвеціцца гэтыя хлопцы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. І ўсё гэта праз пінг. Так і зрабілі. Я яшчэ проста памятаю, што вельмі моцны паварот быў у кнізе. Я, магчыма, мылюся. Магчыма, памыляюся, і ты мяне можаш паправіць, калі што. Што там было? Калі прайшла гэта... Як яго было, божах, ці чорнае вяселле, ці неяк так яно называлася? Калі Роба Старка завалілі з яго жонкай на у гэтых міжрэччы, ці неяк так называўся гэты замак, чорныя воды. Вось. Чырвонае вяселле, так. Маці Роба Старка, яна была... Та ёб твою мать, да ляці ты куды-небудзь ужо. Дзякуй Богу, адзін з трох. Яе ж ажывіў гэты. Ён падняў яе з струны. Як яго? Бля, ну гэты прапаведнік вагню, уладара вагню. А ў серыяле ўвогуле гэтага не было. Ну, тыпу, забілі і забілі. Ебать, ты ўсё памятаеш. Холера у тебя память. Так. А мешало двое стоять. Целять меня, слухай. Берег, да. Я вось не памятаю, ты написал, я вось не скажу, гэта ён ці не ён, ну карцей. Я памятаю, што яго па кніжцы там нават табаром папалам рубалі, але ён неяк зноўку з'яўляўся на поле бітвы. Таму што вось у яго былі гэтыя надзвычайныя асаблівасці, і ён гэтымі асаблівасцямі падзяліўся з маццю Роба Старка. Бачан. Ай, добра залетела. Ай, добра. Мог быць толькі берег. Ну, магчыма, я ж кажу. Я, калі што, чытаў кнігу акурат пасля выхаду першага сезону. То бок, колькі ўжо часу мінула? Але да халеры. Давай, Т-43, выходь. У мяне 2 тыкі для цябе ёсць. Я яго не заўважу. Одна есть. И другая есть. И не вылетела альфа, и он выжил. Ни первый, ни другий раз. Что ты зробишь с этим? Так, перенабиваю гармату. Мне подается, треба ехать наўпрост на гэтага Халкату. С тымі двумя павінны справиться гэтыя наши ПТшки. А мы тым часам с барабану заберем Халката. 14 год уже пройшло, что, бля? Який я старый, сука. Ой, ты мне сапсаваў дзень, ты разумееш? Зараз буду себе... Ось стрым скончыцца, я адразу буду сидзець і плакаць. Пойду налью себе бурштыновой гарбаты з цытрынкай. І просто буду сядзець і слёзы ліць. Колькі гадоў ўжо мінула. Людзі столькі не жывуць, ты разумееш? Сабакі столькі не жывуць. 14 год.
Я зараз не плачу. Я зараз злуюся трошки. Куди час летить? Мой так помер, ну. И у меня было уже 2 собаки. Я бы, блядь, эта поскудь туда поехала. Как их ратовать? Ну, его, конечно, хуткости больше за меня. Зараз мы его тут на свою гармату, як на струка, натягнем. Мартін напіша паветра зімы, ўсё будзе добра. Ну паглядзім, паглядзім, я вельмі на гэта спадзяюся. Вельмі хочется, мне кніжка больш спадабалася за серыял. Адзінае, да, так, калі што, я нават зрабіў такі фінт. Я перагледзеў яшчэ раз першы сезон, і з другога разу ён мне не спадабаўся. Слухай, вось адзінае сапраўды, што зрабілі серыяльшчыкі, гэта яны прыцягнулі аўдыторыю, вось, каб людзей зачапіць, каб яны вось паглядзелі на гэтую брутальнасць усяго і ўся. Вось, а калі пераглядаеш, бляха, да кепскі серыял сапраўды. Ну што, вітаю цябе. Опа. Ну што, хлопцы, гатуйце свае сракі. Зараз я і вам прысуну трошкі. Стаять, яны пазіраюць ва ўсе бакі. Што, думаеце, буду захопліваць? Ага, зараз. Тыгр першы, ВК-45. Так, Тыгр першы выехаў. ВК-45 хіба што мяне будзе тут чакаць. Так і ёсць. Ты мне яшчэ выкінуў аднаго ганара. Бля, людзі, ну што вы робіце? Куды яны паехалі ўсе? Чаму не атакуюць? Сука, нейкія ёлупні, бляха. Я што, по-твоему, буду чакаць? Халкат просто аб'ехаў усіх. Дыстаў. Ну што, ты будзеш мяне тут чакаць ці не? Першым хіба што ўжо ўсё. Глядзіш ты, а ВК гэта з розумам нейкім маецца. 1000. Мне трэба ўсе прабіваць, каб яго забраць. Ебой! Неблагі бой атрымаўся. Там хутчэй прыйшла... Ой, там хутчэй прыйшла аўдыторыя кнігі, а потым астатняя. Ну так, я цалкам з табой згодны. Але вось кніга, слухай, я памятаю, што вось было вельмі такое моцнае ўражанне ад прачытанага, ведаеш, калі скончыў другую кнігу чытаць, гэта ўсё яшчэ было «Лёд і полымя», ці неяк так яно называлася, уже не памятаю. Вось, і я такі, і там яно неяк лагічна так завершылася. Я сабе такі, ведаеш, закрыў гэтую кнігу, а потым, ну, слухай, магчыма, ён і не плануе нават скончваць гэтую гісторыю. Ведаеш чаму? Ну, таму што, па-першае, яна ж пабудавана на вельмі мноства рэчаў, якія ён узяў з рэальнай гісторыі чалавецтва, так? Там ёсць гэтыя не той падзеі, так, падзеі, якія былі ў рэальным жыцці. Тая ж чырвонае вяселле і гэтак далей. Вось. І, ну, тыпу, ты скончыў другую кніжку і такі кажаш усім, ну, вось, на гэтым усё. А тыпу, сама гісторыя, яна яшчэ не скончана. І я такім чынам разумею, што ён такім вось учынкам сваім, ён спрабуе сказаць, што, тыпу, ну, сапраўды, гэтая барацьба за ўладу, за вось гэтыя доказы пазіцыі моцнага, так, і гэтак далей, ну, яна бясконца, сапраўды, вось. Тое, што было ў 9 стагоддзі ў гісторыі чалавецтва, ці то было 2000 гадоў,
ці то 5000 гадоў, калі будаваліся піраміды, яно, сука, яно ж дасюль ёсць. Вось нават і сёння з'явіўся чалавек, бляха, ў 3 тысячагоддзі, сука, толькі ўявіцеся ў сваёй галаве. У 3 тысячагоддзі ёсць чалавек, які спрабуе даказаць нейкую праву моцнага і ўсё на гэтым. Тыпу, я моцны і толькі з-за гэтага вы мне нешта там вінныя. Ой, як кепска ляціць. Ай-яй-яй. Ляці нармалёва, слушаешь? Нет, яно не чуе. Крыс нарады ўсе міма. Гэта фэнтэзійная версія вайны алая і белая ружа ў Англіі, а мне падаецца не. Мне падаецца не, таму што там намешаны, па-першае, скуль у Англіі ёсць гэтыя Таргарыны, гэта разумела. Бля, гэтыя на конях, якія скакалі, куды была адданая Дейенерис. Забыўся, як завецца нацыя. Потым яшчэ быў, памятаеш, гэты ліс пустэчы, які з кап'ём скакаў. То бок у іх нацыя таксама ёсць асобная. Яны ж не ўдзельнічалі ў барацьбе. То бок, ну, там сапраўды намешана проста сярэднявечная бойка за ўладу. Ой, блядь, 2 разы як залетела. А я ў выслух Альфа 657 была. Гэта алюзія на нашэсце манголаў. Нашэсце... Ну, у такім выпадку гэта дрэнная алюзія. Дрэнная алюзія, таму што гэтыя на конях, яны ж не атакавалі. Яны да Англіі не даехалі, яны атакавалі толькі славянскія землі, гэта бліжэйшыя, што былі да іх. Бачыш, іх ці не? Разумееш, што бок яны, ну там жа ж яны па кнізе, яны баяліся мора. Манголы не баяліся мора ніколі. Спакойна плавалі, карысталіся ўсімі сродкамі, якія ім былі даступныя. Тым больш яны ніколі не даходзілі. Такая, ангельскія дынастыя вікінгі збольшага. І дом Мартэлаў, гэта алюзія на іх адносіны з андалузскім і кардокскім халіфатам. Ну, можа быць у сэнсе. Так. Нам трэба бараніць базу. Чуеш? Монголы пасля першага шторму пакінулі спробу захапіць Японію. Тым не менш, яны ж карысталіся рэкамі. Яны ж карысталіся тым самым морам і гэтак далей. Так у іх было не развіта гэта хаджэнне па моры. Але ўсё ж такі. На твою думку, Термокамікадзе Божий ветер пайшоў. Не, яны сухапутная імперія. Так, яны сухапутная імперія, разумею. Бо яны панавалі толькі ў Еўразіі. Ну, і даволі вялікай часткі Еўропы. Пасля першага шторму яны пакінулі ідэю хадзіць па моры. ХЗ. Я гэтага не ведаю. Так, девятки. Подъедем все ж таки у Хмызым. Толькі каботажный гандаль. Ну... These tattoos are his
Древний Рим, морская империя. Сумнівів тут нема, як і ніяких обверженняў. Так само нема. У нас ніхто не підтиснув центр, поглядіть на гэта. Нікого нема. Так, усюль доплыли, усіх спалили. Пу. Ну давайте. Давайте. Налетайте, хлопцы. У меня барабан для вас есть. Усього 3 набої. 1200, давай. Виходь. Шарфутюр осмелел. Полетел уже в центр. Так, бачу, у нас уже 5 глядачів засидіть. Слухають, як ВРВ тут не лекцію читає. Про захопницькі війни. Монголо-татару і так далі. Калі што, я на всякий выпадак нагадаю, што мы гуляць будзем яшчэ каля 20 хвілінаў. Ці ты там ёсць? Таму што я звычайна гуляю до 13 гадзіны па Варшаве. Ну давай, ёп. Хоть ты едь, уже надокучило стоять. Так, там пантера их донервує. Сука, ненавижу этот геймплей. Так, Ису. Ису, еди, где она? На тебе. О, постой трохи. Супер. Так, колькі їх там яшчэ? 2, 3, а ёб твою мать, ты гляди, 34-3 уже тут. Так, але ён не з'яўляецца небяспечным. Вось гэтая больш небяспечная. Могуць заграць нашу пантеру. І тады гамон гэтаму флангу. Так, футюр здрадзіў. Другая пантера памыляецца, гэта напэўна. Ну давай, хлопче, давай. А ёлы-палы, ну. Не смело. Чего ты таки не смело? Хоть ты сапраўды, или едь да іх, ды вынішчай. Та заемшила, бляха, поехали. Ну-ка. Ты осмелеешь, не? Альфа. Альфа не полетела зусім. Сколько там было? 338.
Такое собі, ведаеце. Так, ага. Тут мяне бачаць. Што ты тут? Шатыры 102 таксама не альфа. Ось, гэта альфа. Іншая справа. Зараз перенаб'ю сабе гармату. Будзе табе шчасце. Сука, выбесил меня, но... Обсидиан! Блядь, паскуда якая тупоголовая. Ты погляди на яго. Сука, фуловы, блядь, стоить. Куды ты позираешь? На что? Ой, обсидиан тупить невероятно просто. Т-20, 122 ТМ там так само добру справу робить. Паскуда. Який тупий, просто невероятно. Давай, шмаляй. Где эта паскуда? А, что такое? Уже поехали все. И ты не трапляешь на ходу. Ай-яй-яй. Цікаво, кольки я нанес шкоди все ж таки. Ой. Фу, блять, я яшчэ топ-1 по нанесенной шкоде. Стыдоба с такой гульнёю. О, 4-1. Нават 5 лучше. За одним фрагом. Так, 2 бои хіба что засталось. 16 хвилин до скончания наших резервов. Это аккуратно 2 бои. И разыходимся. Все. Треба буде приготовить себе смачную ежу на обед. Ты ВРВ, як завсёды, пельмені будеш їсти, ні? Так, бляха. Не люблю эту мапу на ПТ. Ой, не люблю. Поехали в центр, слухайте. Я не ем пельмени. Ну, конечно. Будешь зараз мне рассказывать, что это кепская еда. Ты бачишься ежа. Неправда. Нема нічога лепш за берасцейскія пельмешки. Яны самыя смачныя ў свеце. А пельмені гэта смачна. Калі яны добрыя. І добра прыгатаваныя. О! Бачиш, як я тебе на чистую воду вывел одразу. Вот назад ел. А то пишешь, что не ем. Не ямо. Что ты. Як там, почекай, казали у нас, что-то ні граму у роті не було і навіть полсантиметра усрацца. Ну, когда так.
А, вось хінкалі, гэта маё. Слухай, мне ўсе вось расказваюць пра гэтыя хінкалі і так далей. А я, поскудзь такая дурная, я надаль нічога такого не каштаваў. Мне нават у горадзе пабудавалі гэта грузінскую рэстарацыю, а я там не быў ні разу. Рыж з курачкай. Хінкалі гэта топ. Не сумняюся. Сакартвела умеюць рабіць справу. Сядзі, калі ласачка, ты мне перашкаджаеш тут. Свою стракую стаў тут. Ну-ка, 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 дзе ты там? Зупыніўся. А вось і ЛТГ. Бачыце яго? Бачыце, бачыце, бачыце? Не бачыць. Трэба трошки ніжэй. Хлопча, давай сюды вось стань. І ты яго высветіш. Я табе адказваю. Ну-ка, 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 3 секунды. Ты собака. Та ну, бля, не полетел. Только один набой. Хінкальня топовая. О, слухай, я не ведаю яе назву, сапраўды. Вось калісьці памятаў, калі там мои сябры хадзілі і мне раілі таксама. Але яна знаходзілася на першым паверсе гасцініцы, якую пабудаваў Семашка. Гэта не той, который палітык, гэта просто наш градзенскі такі даволі вядомы прадпрыемца. Не. Выцаліў нарэшце. Вось там кажуць, сапраўды, там не ведаю, хто быў поварам, але кажуць, выдатная ежа была. І не толькі хінкалі, там яшчэ мноства чаго было. Пять, 4, 3, 2. Ты паглядзі на яго. У Вільні сетка рэстарацый хачапуры. Так, Сапсан. Так. Ось тут трэба неяк ЛТГ збіць. Поглядзіце, 12-14-75 дасюль стаіць. Ага, вось ён там. Калі што, у іх яшчэ 2 ПТ. Яшчэ, і недзе тут будуць. Там мне тут знаходзіцца небяспечна. Уявіце сабе, пры наяўнасці 2 ЛТ я адгульваю ролю ЛТ. Усе, што вам трэба ведаць пра сённяшні рандом. Пры гэтым маю прыфраюжу. Так. Крашер. А што за крашер? Слухайце, я нават не ведаю такіх танкаў. Ой, зараз зарадзіць мне адна тут паскуда, якая карычневая. Адзін бы паехаў, ды збіў бы яе, ну. Ой, бля. І паглядзі на іх. Што яны робяць? Як на мой погляд, гэта поўная хуйня.
Вось тое, што мы робім зараз. Але ў мяне выбару няма. Заехала ў ебеня нейкія гэта М12. Так, 11 на 11. Як мы тут выйдем? Я заўважу кого-небудзь тут. Мне падаецца, 103 павінен тут быць недзе. Вось тыпу тут. I need a second to take a breath to keep me guessing with what you say. Так, у Вільні сетка растараецца хачапуры, нават сталыя жыхары Сакартвела сказалі, што тут хінкалі лепей. Ну што, свет будзе, не? Давайте святло. Пакуль што іх толькі адзін там стаіць. А гэтая Тамара з парай. Так, добра, 103 ёсць. Ты сюды едь, вось там, дзе быў. Саве тут няма што рабіць. Чуеш, не? Ой, божух, на. Што за поскудзь гэтая? Гэты гаўнюк яшчэ і трапіў, вы бачылі, ну? Так, 13:75 адпачываем. А у нас ужо -1. О, ачуняў 13:75. Блять, як няўдала. Моманту не хапіла для другога стрэлу. Не, ты ведаеш доктара Хайкова? Не ведаю. Што, ёлуп? Дзе ты быў? Што ты рабіў? Хто гэта ўвогуле? Вова! Ось гэта, бля, нікнейм. Вова. Бум. Ну што, нехта сумняваўся, што так яно і будзе.
Ён у інсце і тиктоку. Боба. Апошні бой. Апошні бой на сёння. Дык і пра што гэты доктар Хайко распавядае? Бля, дзесяткі. Вось гэта будзе складана. Поедем на ўзгорак станем. Пачаў у Беларусі і... ну, типу гумарыстычны. Я калісьці сачыў за гэтым барадатым рудым такім хлопцам. Ён нават Ціханаўскай калісьці да яго заходзіў на стрым. І забыўся. Ну, але калі ён пераехаў у Польшу ўжо, то ён тут заняўся сваімі ўжо адукацыяй і так далей, атрыманнем сваіх сертыфікатаў зноўку, бо ён доктар, лекар. Таму, калі вучыў беларускую мову, рабіў багата памылак, казаў жанчыне, я цябе кахаю. Дык можна ж сказаць, я цябе кахаю, чаму гэта не робіць? Адзінае толькі, ці ў іх такія ўжо былі стасункі, што можна было так казаць. І што ты робіш? Стаў перада мною, бляха, як у казцы, сілка-бурка. Ой, елка-елочка. We are paralyzed. We fix the track. Get going. А треба було казаць, пайшла ты нахуй. Ох уже, гэтыя ваши жорсткія жартики. Там ёсць хлопец. Чакай, які яму, калі яму ўжо бубен накідаюць. Поехали. Track destroyed. We are vulnerable. Поехали, 59-й, поехали со мной. Давай. 59-й, поехали. Паскуда. Ой. Ну что, вон стоит. Давай. Руби ему. Ой, дурень. Ой. Нечто я попутал. Куда ты идешь? Enemy armor penetrated. Excellent hit. Ты погляди на гэтае галніко. Let's go. Так, Что страшно? Мне еще 5 секундов. Ничего не будет для тебя. Опустись, гармата. Прошу тебя. Карацей. Это было выдатно. Так. Недавно его сябры звольнили з працы, тому що переспав з пацієнткою. На жаль чоловіка 7 годов потратил на адукацию. Был выдатный сябр, одних специалистов, судовная фотография. Блять. Медицинский гумор, и он такие. Так, все. Не хлопець на сьогодні. Бачили, який апошній бой? Самий раз скончується, тому що доброго нічого не тримається далі.
Дзякую всім, хто быў сёння са мною. Дзякую всім за падабайкі, вашы каментары, за актыўнасць у чаце і гэтак далей. Як заўсёды у панядзелак. Жарты файныя. Ну вось, яны сапраўды файныя, але курону, а гідкія. Вось, гідкая ўсё ж такі. Гэта медыцынскі гумар, ён такі. Гумар. Ён такі. Крацей, вяртаемся. Сёння панядзелак. Жадаю, каб ён у вас склаўся як мага лепш. Панядзелак дзень цяжкі, але мы паспрабавалі зрабіць яго трошкі весялейшым. Зноўку дзякую за ўвагу, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Як заўсёды сустрэнемся заўтра. Да пабачэння.